Напрыканцы жніўня 1941 года Адольф Гітлер разам з Бенітам Мусаліні наведвалі Брэсцкую крэпасць. Гэта было прапагандысцкае шоу ад Гітлера для Мусаліні, якому ён паказваў, якіх вынікаў дасягнула Германія ў Савецкім Саюзе. Мяне завуць Наста, гэта палатно, і сёння я расказваю, навошта Гітлер і Мусаліні прыязджалі ў Брэст. У жніўні 1941 года нацысцкія войскі актыўна прасоўваліся па савецкай тэрыторыі. На той момант ужо была акупаваная Беларусь, краіны Балтыі, і войскі прасунуліся глыбока ва ўкраіне і ўварваліся у Россию. Салдаты вермахта ўжо былі амаль ля Ленінграда, узялі Смаленск. У жніўні 1941 года ў катлах знаходзілася да мільёна савецкіх вайскоўцаў. Нямецкая прапаганда называла яшчэ большыя лічбы. Пры гэтым савецкая армія ўжо наносіла першыя контрудары, а ключавыя гарады Ленінград, Масква і Кіеў яшчэ не былі ўзятыя. У Італіі поспехі былі зусім іншымі, а Адольфу Гітлеру былі патрэбныя вынікі ад свайго саюзніка. Італьянскія войскі ваявалі ў Афрыцы і на Балканах. У Афрыцы італьянскія войскі разам з немцамі пад кіраўніцтвам Эрвіна Ромеля трымалі ў аблозе Табрук. Там жа назіраліся вялікія страты і дэфіцыт забеспячэння. Ва ўсходняй Афрыцы стан быў зусім дрэнным, бо на гэтым напрамку італьянскія войскі амаль пасыпаліся, і ўжо ў лістападзе 41 года яны складуць зброю. На Балканах італьянскія корпусы ўдзельнічалі ў карных аперацыях. Разам з гэтым італьянскіх салдат накіравалі на фронт у Савецкі Саюз. Корпус уваходзіў у групу армій «Поўдзень», а падчас паездкі ў СССР Мусаліні асабіста наведваў размяшчэнне сваіх вайскоўцаў. У гэтай сітуацыі Адольф Гітлер вырашыў, што для Мусаліні трэба правесці паказальны тур па ўсходнім фронце. Галоўнай задачай было паказаць хуткія поспехі аперацыі «Барбароса» і тое, што робіць нямецкая звыш цяжкая артылерыя. Гітлер паказаў Мусаліні новую марціру, якую пасля вельмі рэдка выкарыстоўвалі. У 1957 годзе былы нацысцкі лётчык Ганс Баур выпусціў кнігу «Я быў пілотам Гітлера». Пасля вайны Баур быў захоплены савецкімі войскамі, быў у лагерах да 1955 года, а пасля яго перадалі заходняй Германіі. У кнізе Баур згадвае сустрэчу Гітлера і Мусаліні ў Брэсце. Гітлер запрасіў Мусаліні ў Брэст-Літоўск на дэманстрацыю апошняй нямецкай 60-сантиметровай аблогавай гарматы. Я ляцеў разам з імі двума на Юнкерсе. Былі яшчэ некаторыя людзі ў самалёце. У палёце зразумеў, што адзін з рухавікоў губляе бензін. Неўзабаве праз лабавое шкло амаль нічога не было бачна. Не ведаў, што лепш было зрабіць, вярнуцца ці ляцець далей. Нарэшце Брэст-Літоўск быў недалёка. Я выключыў рухавік і працягнуў палёт. Калі мы прызямліліся, я ўбачыў, што мой самалёт выглядаў як сардзіна, якую толькі што выцягнулі з бляшанкі. Самалёт Бауэра з Гітлерам і Мусаліні вылецеў з воўчага логава і сеў у Тэрэсполі 26 жніўня 1941 года. Пасля пасадкі пасажыры паабедалі, дарэчы, разам з Мусаліні ляцеў і яго сын. З Тэрэсполя Гітлер і Мусаліні паехалі ў калоніі аўтамабіляў у Брэсцкую крэпасць. Там Гітлер тлумачыў, як дзейнічае новая гармата, яны агледзелі разбурэнне крэпасці і адправіліся далей. Экскурсаводам для нацысцкага і італьянскага лідараў выступаў фельдмаршал Гюнтер фон Клюге. Дык а што за новая гармата, якую Гітлер паказваў Мусаліні? Гэта была нямецкая самаходная аблогавая марціра «Карл». Марціру абслугоўвала каманда з 21 чалавека. Усяго было выпушчана 7 такіх марцір, і на вайне былі толькі 6. Упершыню марціры ў баявых умовах выкарысталі, калі нацысты спрабавалі прабіць абарону Брэсцкай крэпасці. У далейшым марціры выкарыстоўвалі ў аблозе Севастополя, у варшаўскім паўстанні і іншых аперацыях. Паездка ў Брэст была часткай вялікага тура Гітлера і Мусаліні ў Савецкі Саюз. Пасля Брэста яны наведвалі поўдзень Украіны, дзе знаходзіўся італьянскі корпус. Дзякуй, што былі з намі. Калі вам спадабалася гэта відэа, абавязкова стаўце падабайкі, пішыце каментарыі і расказвайце пра нас сябрам. Гэта палатно далей яшчэ цікавей.